Сёння я раскажу про маладога партызана-героя, імем якога названа наша піянерская дружына імя Леаніда Малькевіча. Леонид Дмитриевич Малькевич – удзельнік партызанскага руху ў Вілейскім раёне ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Нарадзіўся 9 лістапада 1922 года ў вёсцы Кішкарэпы Вілейскага раёна Мінскай вобласці ў простай сялянскай сям'і. Вучыўся добра, скончыў 4 класы. У 1940 годзе паступіў у Беластоцкі чыгуначны тэхнікум. Спачатку Вялікай Айчыннай вайны вярнуўся ў родную вёску. Дазнаўся, што ў суседняй вёсцы жывуць военнапалонныя. Леонид пазнаёміўся з імі. Потым яны хутка стварылі невялікую баявую групу, якая ўвайшла ў склад партызанскага атрада «Патрыёт». Напярэдадні 1 мая 1944 года вілейскім падпольшчыкам трэба было перадаць міну. Камандзір атрада даручыў гэта заданне Леаніду. Пад вечар 26 красавіка 1944 года гітлераўскі патруль затрымаў партызана і на дне кошыка выявіў міну. Пачаліся допыты, зверскі катаванні, але партызан мужна вытрымаў усе катаванні і не выдаў сваіх таварышаў. На бярозе, ля якой быў затрыманы зусім малады партызан, каты павесілі яго 29 красавіка 1944 года. На месцы гібелі Леаніда Малькевіча ля вёскі Снежкава ў 1946 годзе быў устаноўлены помнік. Брацкая магіла партызан вілейска-кураніцкага падполля была абноўлена ў 2004 годзе. А колькі яшчэ было маладых і адважных рабят, якія ахвяравалі сваім жыццём дзеля нашай светлай будучыні. Мы, маладое пакаленне, павінны зрабіць усё, каб захаваць мір, каб ахвяры нашых дзедаў і прадзедаў не былі марнымі.